Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы, як звычайна, абмяркоўваем падзею Беларусі за яе межамі са студыі Еўрарада. Выбачаемся за невялічкую тэхнічную затрымку, але тым не менш, як мы і анансавалі, у нас у студыі нарэшце сузаснавальніца дабрачыннай ініцыятывы партызанка, юрыстка Ганна Маціеўская і прэзідэнтка Беларускай асацыяцыі адвакатаў правоў чалавека Марыя Колесава-Гудзільна. Прывітанне, шаноўныя дзяўчаты. Прывітанне. Вітаем. Ну что ж, мы собраліся, ну я нават не ведаю, як это сказаць, с такой, с аднаго боку можа быть пазітыўнай, але не до конца яшчэ вядома, наколькі яна пазітыўная гэта навіна, падзея, але справа ў тым, што 27 жніўня у Белградзе апеляцыйны суд разглядаў справу беларуса Андрэя Гнёта. Вы прадстаўлялі інтарэсы Андрэя, былі юрыстамі, якія дапамагалі яму справіцца з усімі гэтымі калізіямі. Як я не буду нічого гаварыць, лепей вы, тому что вы больш дасведчаныя ў гэтых юрыдычных пытаннях, ведаеце, як правильно сфармуляваць, як вы самі ацэньваеце і як вызначаеце вынік гэтага разгляду. Хто першы? Ну, давайте я. Давайте. Ну, па-першае, прывітанне Андрэй Гнёт, які глядзіць гэты эфір. Привет, Андрэй. Так, трэба сказаць, што у нас вялікая юрыдычная каманда, і каб не было блатаніны, мы займаемся міжнароднай часткай гэтай справы. А наши калегі, якія ў Сербіі, яны працуюць па сербскай частцы, то есть яны былі ў Белградзе, тому што нам з Ганнай у Белград ехаць нельга, то будзем сидзець разам з Гнётам, добра, калі ў хаце, а можа ў турме. Вось, якія нашы ўражання? Ну, можа, трэба сказаць таксама, што у нас у юрыдычнай камандзе, я сёння падлічыла перад эфірам, у нас 9 чалавек, то бишь я хочу падкрэсліць, што 9 юрыстаў змагаецца за жыццё аднаго альбо аж аднаго чалавека Андрэя Гнёта. Гэта вось 4 сербскіх юрыстаў, адвакатаў, якія на месцы, і 5, якія працуюць менавіта па такой, як бы, добра палічыла 5 хіба што. Так, 5, якія змагаюцца менавіта больш па міжнароднай частцы ЕСПЧ і Інтэрполу. Вось, я можа нават таксама удакладню, хто гэта 5 чалавек. Давай. Гэта перш за ўсё дзякуй вялікі Зміцер Гурин, Дмітрий Гурин, гэта расійскі праваабаронца, гэта таксама партнерка маёй юрыдычнай фірмы Агнешка Верчинска-Кружевская, і гэта таксама адвакат з Лёндану, з UK, яго завуць Жорж, вось таму як бы ён яшчэ у нас не фігуруе так можа публічна, але і вось 4 таксама сербскіх адвакатаў. Гэта каб было таксама зразумела, колькі, умоўна кажучы, юрыстаў патрэбныя для таго, каб паспрабаваць. Я не кажу, нават яшчэ каб выцягнуць, каб паспрабаваць выцягнуць Андрэя Гнёта з сербскіх лапаў. Вяртаемся. Як прайшоў суд? Суд прайшоў, слухайце, вельмі класна, насамрэч, было глядзець на людзей. Па шчырасці, мне як адвакату, які працаваў у судзе, больш было вельмі цяжка, таму што я заставалася ў Ліцве, я глядзела гэта онлайн, і мне было цікава глядзець на людзей, якія прыйшлі падтрымаць яго, перш за ўсё. Але калі ты не побач, гэта таксама. Калі я не кантралюю гэта, у меня таксама ёсць нейкі дыскамфорт. Ну так, было кароткае паседжання, больш пасля гэтага паседжання не будзе, і выступаў Андрэй, і трэба таксама сказаць, што вельмі класна мы падрыхтаваліся да выступу гэтага, можна пра гэта пачытаць таксама тэкстам, але там была таксама цікавая штука, і я пачну распавядаць, што на пачатку, калі Андрэй прыйшоў у суд, ён заўважыў сумку пракурора, якая выглядала з такім, прыгожая сумка, якая ляжыць на столе, и на ёй ёсць такая, не ведаю, нашивка. Давай не будем как бы спойлерить. Давай мы зараз попросим наша гукаінжынера, каб ён даў. На жаль, нема відэозапісу, але ёсць і гук, і просто можна паслухаць там, дзе вот пауза. Уявіце сабе такое вот, што ва ўсіх там з гэтых людзей, якія можа быць, не вельмі добра ведаюць рэчаіснасць беларускую, такія твары з такім выразам «what?». І гэта пачатак фіналовай менавіта прамовы, каб было таксама зразумела, вось Андрэй, і усе чакаюць, што ён скажа, што я не хачу да Беларусі і так далей, а тут раптам вось гэты тэкст. Калі ласка. Я хочу сказать, что за сумку прокурора она была бы немедленно арестована. Я хочу сказать, что за сумку прокурора она была бы немедленно арестована. За сумку прокурора она была бы немедленно арестована. Переводите дословно. Sobie da kažem da bi tužilac bio odmah
сейчас был. Из-за сумки? Из-за сумки, да. Из-за сумки. Потому что, по мнению белорусских властей, это означает несанкционированный одиночный пикет. А за то, что по мишению желал, что у Беларуси посмотрят самостоятельный протест. Потому что на сумке размещен белорусский флаг, бело-красно-белое сочетание цветов. И этого достаточно для того, чтобы человека поместить в тюрьму до 3 лет заключения свободы. Это все, что вы должны знать о белорусском правосудии. Мне гэта ўсё роўна ўсё яшчэ выклікаю усмешку, таму што разумееце, гэта не было Андрэй нас здзівіў. Гэта было першае, пра што ён расказаў, калі менавіта выйшаў з зала суда і з намі Трэба таксама сказаць, што гэта не яго запіс, таму што ён трапіў нам сваім шляхам. Андрэй да гэтага не мае ніякага дачынення. Але глядзіце, як пачынае, яго прамова пачалася з гэтага, і можа апеляцыйны суд ўсё ж такі зразумее рэчаіснасць, але яны больш такія, з майго пункту гледжання, яны больш такія адэкватныя. Так, яны больш разумеюць, паглядзелі і сказалі, што прачыталі ўсю нашу апеляцыю, якая больш, чым за 700 сторонак. Так, гэта быў такі прытык, бо адзін з нашых калегаў, які быў на месцы, адвакат пачаў менавіта паказваць таксама вось гэты кантэкст беларускі, што там парушэнне правоў чалавека. Яго прадседатель суда застапаваў і сказаў: мы добра гэта разумеем, мы вельмі дэтальна изучылі вашу апеляцыю. Гэта быў такі крыху хіба што прытык таксама, што яна такая вялікая, бо суд мусіць азнаёміцца з кожнай старонкай такой апеляцыі. Таму з адной старонкі гэта прытык, але з другой стороны магчыма, так? І такі іранічны. Але з другой старонкі гэта паказвае, што ўсё ж такі на гэта суд звярнуў увагу, і гэта добра, прынамсі. Так, тым не менш, так, у нас ёсць, канешне, як гэта нармалёва без надзеі немагчыма ввогуле такія справы весці. Тым не менш, мы ўсё ж такі захоўваем такую, як гэта ў польскім кажуць, зімна крэв, то бишь холодную кроў, бо мы мусім быць падрыхтаваны на кожны варыянт. І так, і можна сказаць, што вось ад пятніцы ўключна мы чакаем на магчымае рашэнне, таму што ад пятніцы будзе так арганізацыйна, як гэта ўстроен сербскі суд, будзе магчымасць, каб суд вынес такое рашэнне. Пра саму паседжанне можна таксама дадаць, што нас вельмі ўразіла падтрымка перад залам суда. Таксама ёсць відэа, як Андрэй крочыць да зала суда, і мне, напрыклад, было вельмі радасна, таму што я не магла там стаяць, не магла быць побач з ім, але вельмі ўдзячна ўсім праваабаронцам і актывістам, сярод іх ёсць нават расійскія і украінскія праваабаронцы, і гэта вось таксама цікава. Большага, давай так, не сярод іх, а гэта расійскія і украінскія праваабаронцы, і сярод іх, можа быць, ёсць некалькі беларусаў. Так, але ў большасці гэта менавіта прадстаўнікі гэтых краінаў, і гэта супер, што... Это мы говорим про вот менавіта у Белграде перед судом. Так. Давайте вот просто дзеля цікавасці. Вот мы мінулы раз говорили про тое, что больш там вось как бы так актыўнічалі, падтрымлівалі прадстаўнікі расійскай дыаспары, рускай дыаспары, там можа быть мясцовыя, а вот беларусаў мало. Яны іх просто там мало ў гэтай краіне, ў гэтым горадзе, ці яны не актыўныя? Я бы сказала, што іх не так шмат. Гэта па-першае. І таксама гэта небяспечная краіна. Памятаеце, у нас с вами был эфір пра гэта, што якія краіны небяспечныя для беларусаў, і Сербія таксама небяспечная, таму што ёсць двухбаковае пагадненне. І некаторыя не абіраюць гэтую краіну як краіну для жыцця. Конечно. Скажем так. У Белградзе зразумела, што не будзе шмат беларусаў. Але калі вы бачылі фота, там было вельмі прикольна, што шмат бела-чырвона-белых сцягоў яны набывалі наўмысна, яны даведаліся, што такое НРМ і Вольскі. І ён менавіта, калі выйшаў Андрэй разам з сваімі адвакатамі з машыны, то ён менавіта крочыў пад муры, а муры рунаў як бы па-польскі, так, але у адпаведніку беларускім, як бы, гэта было проста нешта, яшчэ такі таймінг, што менавіта падчас муроў ён выйшаў што яны рунуць, так, і гэта таксама такое даволі сімвалічна, што так
вось так менавіта злажылася. Яны былі добра падрыхтаваныя, канешне, актывісты, і дзякуем вялікае за гэта. А яшчэ цікава, што Андрэй быў без ніякіх дакументаў. Гэта вельмі прикольная історыя про тое, што ён прыйшоў до суда, забыў дакументы, і кажу, ну мы вас не пропустим. Ну, адвокат ему кажа, ну так что, ты что, это же Андрей Гнёт. А за яго спиной пачалі кричаць, Андрей Гнёт, свобода Андрея Гнёта. Ён кажа, ну ладно, добра, праходи. Вось, гэта такое пазітыўна, але насамрэч, ведаеце, пасля апошняга нашего с вами эфира мои коллеги мне писали про тое, что мы зашмат улыбаемся и кажем, что нешта добрае. Але насамрэч усё па-сур'ёзкі, і зараз такая ситуация, что у любы час могут адвезці Андрэя ў аэрапорт, гэта так і ёсць. Што рабіць, усё ж таки застаецца, ну, то есть мы увесь час чакаем, якое будзе рашэнне. Ну, у нас застаецца толькі чакаць і адпраўляць у ЕСПЧ таксама, але насамрэч, калі мы улыбаемся, гэта не означае, что нам весело, гэта означае толькі, что мы уже так стаміліся, это уже гістэрыя на этом. Пацверджу. Так. Глядзіш свае відэо часам ведаеце у эфіры і так бачыш, што я дзесьці там з поспеху так, ну я уже не кажу про намалявацца ці воласы прыбіраць, але уже нават бачу, што нейкія завушніцы надзела, запамятала, што я нейкай спартовай цішотцы увогуле на эфіры, а завушніцы нейкія афіцыйныя, карацей. Уже насамрэч вельмі стаміліся, не буду казаць, а цяпер менавіта фінішняя прамая, таму што нам трэба быць, вось нават я заўжды пераварачваю телефон, а цяпер у меня телефон ляжыць менавіта так экранам наверсе, так, таму што я ніколі не ведаю, ці, напрыклад, у гэтую хвіліну нешта не адбудзецца. Таму як бы вось гэтае чаканне, яно канечне цяжкае. Але я ўсё ж таки добавлю гэтую ложку дзёгця так про падтрымку, бо з адной старонкі супер, што шмат беларусаў ўсё ж таки падтрымала Андрэя, і пра гэта трэба казаць. Я дзякую і удзячна кожнай і кожнаму, хто і заданаціў на Андрэя, хто зрабіў рэпост, хто дзесьці таксама напісаў да яго, хто прыйшоў на акцыю ў сваіх гарадах. Але з'явіліся ў соцсетках таксама такія галасы. Я памятаю, што ты мне таксама перасылала, што некаторыя казалі, вось у Варшаве менавіта хіба што быў найбуйнейшы гэты пікет, так 80 асобаў прыйшло, каля 80. Але былі таксама такія галасы, што столькі беларусаў у Варшаве, і чаму толькі 80 чалавек прыйшло на гэты пікет. Гэта таксама такое даволі цікавае пытанне, таму што ў тым жа Белградзе была вельмі падобная лічба асобаў, так, а ўсё ж такі там гэтая акцыя складалася менавіта ў большасці з грамадзян Расіі і Украіны. Таму гэта такі крыху, мне здаецца, часам кейс Андрэя Гнёта, гэта таксама наш такі тэст беларускай грамадскасці, і на чым мы таксама будуем сваю дыаспору, на якіх каштоўнасцях. Так. Калі паглядзець, колькі людзей выхадзіла, так, да мала людзей было ў Вільні, але насамрэч былі тыя, хто ходзіць кожную нядзелю на гэтыя пікеты, але таксама былі тыя, хто ніколі, ведаеце, яны прыйшлі падтрымаць мяне і Андрэя Гнёта, які ніколі не былі ні на якіх пікетах у замежжы. Яны былі ў 20-м годзе і прыйшлі, кажуць, о, прикольна, давайте тут я пастаю, падтрымаю і гэтак далей. Гэта вельмі важна. І таксама, пакуль мы чакаем гэтага прысуду, пакуль мы чакаем і зараз у чаканні, каб не было так, што вось мы зараз паразмаўляем і трэба пра гэта забыць. Не, кожны дзень трэба пісаць пра тое, што адбываецца з Андрэем Гнётам, таму што гэта важна. Каб не было такіх кейсаў, калі яго павезуць да Беларусі і там адразу затрымаюць і гэтак далей, каб яго ўсё ж такі прызналі палізняволеным уже на тэрыторыі Беларусі і гэтак далей, гэтыя цяжкія пытанні. Трэба пра гэта казаць і трэба пісаць Андрэю, пісаць пра гэта ў сваіх соцсетках, і таму я прям прызываю зараз там, каб кожны, хто мае такую магчымасць, пра гэта пісалі, каб больш людзей даведавалася пра тое, што адбываецца, таму што шмат хто не ведае пра гэтую сітуацыю, і трэба, ну, калі вы там перепосціце нешта са старонкі Андрэя з Інстаграма, гэта таксама будзе дапамагаць яму, і можна яму напісаць, як вы падтрымліваеце, ён чытае кожнае паведамленне, мы ведаем пра гэта, вось. Яму гэта насамрэч дапамагае. Хочу таксама падкрэсліць, бо мы з ім 24/7 кожны дзень у кантакце,
і я бачу па яго рэакцыі, што калі ён менавіта атрымлівае падтрымку, увогуле ён заўжды вельмі кажа пазітыўныя словы пра Александру Ганевіч, вось нашу блогерку, ён так уражаны, не можа дачакацца сустрэчы з ёю, а яна яго менавіта і на відэо падтрымлівала і пісала таксама да яго у інстаграме, і таму як бы паверце мне, што нават калі ён дастае незнаёмых людзей, гэта яго нават яшчэ больш уражвае, таму што калі хтосьці, хто яго не ведае, але хоча яго падтрымаць, гэта яму дае такую цеплыню ў сэрцы, таксама моц, каб змагацца да апошняга, бо так як кажу, мы на такой фінішнай прамой насамрэч, і гэта такі, ведаеце, вялікі эмацыйны напруг унутры. Ну тут сапраўды с аднаго боку, канешне, можна было б там знайсці шмат вельмі там тлумачэнняў, апраўданняў, чаму там людзей прыйшло не так шмат, як хацелася б, прыгадаўшы, як людзі сталі фігурантамі крымінальных справаў, заведзеных лукашэнкаўскім рэжымам за тое, што яны просто прайшліся ў калоне на дзень волі. І ўсё, і тут невядома, што чакаць ад рэжыма. Прыйшоў падтрымаць гнёта, крымінальная справа, і невядома, як там і што там. Просто з'явіў, карацей кажу, тут, конечно, можна, але давайте вот просто абазначым такі вот, чаму справа Андрэя Гнёта, умоўна кажучы, яна вельмі важная, чым яна скончыцца для ўсіх беларусаў. Так, давай. Я хочу пачаць з таго, што мне задалі пытанне 10 тыдзень таму. Мы якраз былі разам з Марыяй, і ад чалавека, які даволі блізка супрацоўнічае менавіта з палітычнай часткай беларускага грамадства, я была ўражана першапачаткова гэтым пытаннем, а потом была вельмі ўдзячна за гэта пытанне. Бо пытанне было, ну вось, умоўна кажучы, я крышачку утрырую, так? Але каб было зразумела, што ну вось вы так шмат кажаце пра Андрэя Гнёта, але ну гэта не першы выпадак, калі 10 беларусы затрымалі. Вось чаму умоўна кажучы, вось мы павінны неяк так больш можа падтрымаць альбо больш увагі павінны надаваць Андрэю так у гэтай сітуацыі, а не вось, ну бо, ну напрыклад, вось Кузьміч, так ёсць, вось таксама чаму, і вось тут, мне здаецца, вельмі важна патлумачыць, бо мы часам, магчыма, як юрысты, таксама забываем таксама пра тое, што чалавек, які не звязаны з юрыдычнай часткай альбо не працуе вось такімі кейсамі, можа не разумець чаму. Я хочу на гэта звярнуць увагу гледачоў. Перш за ўсё, Андрэй ужо атрымаў 2 судовыя прысуды аб экстрадыцыі. Я на маёй памяці я не ведаю пра такія кейсы, каб менавіта беларусу, затрыманаму нават па запросу Інтэрпола, каб быў выдадзены прысуд аб экстрадыцыі. То бишь усё закончвалася альбо, напрыклад, стадыі у пракуратуры, альбо менавіта было судовае рашэнне аб тым, каб усё ж такі не экстрадаваць. Другое гэта час. Андрэй уже знаходзіцца амаль што 10 месяцаў, скоро будзе 10 месяцаў у Сербіі. То бишь гэта паказвае, што ўсё ж такі Сербія не да конца перакананая, так? Гэта можна таксама так адчытваць, так? Ну і трэцяе таксама, што важна пазначыць, што і чацвёртае таксама. Трэцяе тое, што ёсць вялікае адрозненне, вось цяпер гэта давольна хат-топік у сувязі з сітуацыяй у Швецыі, што калі гэта кейсы, напрыклад, якія тычацца дэпартацыі, але з пункту гледжання міграцыйных кейсаў, так, што недастаткова доказаў, камусьці адмаўляюць у прытулку і так далей, то найчасцей у лакальным заканадаўстве ёсць магчымасць усё ж такі дабравольна пакінуць гэтую краіну. Напрыклад, у Турэччыну ці ў Грузію з'ехаць. Я не кажу, што там бяспечна для кожнага беларуса, але ўсё ж такі гэта не прамы напрамак у Беларусь, так, нешта прынамсі можна камбінаваць, і гэта чалавек, які не знаходзіцца пад дамашнім арыштам, як Андрэй, так. Ну і, канешне, чацвёрты момант, што Андрэй не рабіў нічога дрэннага, так? Ён увогуле у Сербіі нічога не паспеў зрабіць, бо яго затрымалі, то бишь, ну, як бы ён не парушаў лакальнага заканадаўства, так у адрозненні як бы ад кейса, напрыклад, таго ж Кузьміча, канешне, дзе я не падтрымліваю дэпартацыю Беларусь, так, але калі мы гледзім проста як бы з пункту гледжання параўнання. Таму гэты кейс насамрэч вельмі сур'ёзны, і таму менавіта, вось як я ўжо на пачатку казала, 9 юрыстаў, 9 асобаў цяпер змагаюцца за аднаго Андрэя. То бишь можете сабе уявіць, якія высілкі ў гэта кладуцца, і мы яшчэ не маем гэтага адказу, мы не ведаем, які будзе фіналовы адказ. Таму гэта вельмі важна, і ну і так, я, можа, табе... Не, слухай, ну так, ёсць такая штука, што калі кожны, вось, напрыклад, вы з Міцер жывеце ў Польшчы, а Інтэрпол здесь працуе, тут працуе. І вось, напрыклад, Беларусь напіша аб тым, што вы там падаткі не аплацілі. І вас таксама могуць тут затрымаць, калі Інтэрпол прыме гэты запрос. Таму што гэта эканамічная справа. А папробуй тут доказы ты павінен таксама прадставіць, што ты как бы не нейкі там
что все падаткі плаціў так. мошеннік там і гэтак далей. І вы калі вы лічыце, што вы жывеце ў еўразвязе, у вас все добра, ну гэта, прабачце, калі ласка, гэта тычыцца гэты кейс, тычыцца кожнае. Таму і кажа Андрэй, што я тут стаю не толькі адзін, я стаю за кожнага беларуса. Гэта так і ёсць, таму што калі яго вышлі, то гэта першае, што мы пабачым, наступны крок, калі будуць так затрымліваць, і будзе бачна, што ніхто не будзе за яго змагацца, за іншых людзей. Ну, будзе вось такая ж сітуэйшн у іншых. Таму, калі вы лічыце, што вам гэта можа быць нецікава, не, прабачце. Калі глядзяць людзі, гэта якія жывуць у замежжы, гэта кейс тычыцца і вас таксама. Калі у вас ёсць абарона, калі у вас ёсць гуманітарныя ВНЖ у Літве, у іншай краіне, калі вы ў Германіі жывяце, или розныя пытанні, але гэта тычыцца кожнага беларуса, які ў замежжа. Я нават працытую, таму што тое, што ты кажаш, насамрэч пра гэта казаў бы, ты была ў Вільні на акцыі, дзякуй табе, што ты таксама сарганізавала гэтую акцыю ў Вільні. А ў Варшаве, напрыклад, пра гэта казаў Пал Палыч Латушка, насамрэч адзіны палітык, які далучыўся да гэтай акцыі, які менавіта сказаў: выбачаеце, Андрэй, таму што можа я неяк так, можа гэта будзе, хіба што ён сказаў, пафасна прагучыць, але вы сёння сімвал усіх беларусаў. І вось гэта насамрэч тое ж самае, пра што ты кажаш, таму што сёння Андрэй гэта кожны беларус, які знаходзіцца вельмі складанай сітуацыі, таму што перш за ўсё быў неабыякавым у 20-м годзе, 2 становіць рэальную пагрозу для рэжыму, таму што давайце не забываць, што Андрэй сузаснавальнік СОСБА, і гэта такая балючая тэма для рэжыма, бо, ведаеце, заўжды спартоўцы, яны неяк так асацыяваліся з государствам, што яны паказвалі таксама моц гэтага государства, так? Таму Андрэй можа быць для іх так званым у ангельскім top-profiled person, так? То бишь вельмі такая, якую хацеў бы, напрыклад, рэжым пабачыць у сваіх лапах, які пцюрах. Таму як бы тут на месцы Андрэя мог бы быць кожны. Трэба звярнуць увагу, што цяпер уже, ведаеце, мы все такія умныя, калі можна так сказаць, але ў кастрычніку 23-го на той момант яшчэ не было такіх справаў калібра Андрэя, так? Тады удавалася людзей выцягваць і з Арменіі цягам некалькі дзён, так? У іншых краінах, ці там у Венгрыі, ці ў Італіі. Грузія таксама гэта небяспечна. І вось, напрыклад, Грузія таксама не ў еўразвязе. І, калі ласка, сёння такая палітыка, пасля кастрычніка будзе іншая, і будуць затрымліваць, напрыклад, па запыце Інтэрпола. І што рабіць? І гэта таксама пытанне, таму што па сутнасці у нас няма. Вось цяпер на кейсе Андрэя Гнёта мы выпрацоўваем рэальныя сцэнары, рэальныя дзеянні, рэальныя аргументы. Можна казаць, што гэта таксама для нас, як для юрыстаў, такі тэст, ну, з такой высокай цэной. Вы бачыце, я так эмацыйна даволі кажу, так? Ну, таму што мы змагаемся за жыццё, і магу сказаць, што для мяне, напрыклад, гэта даволі такое асаблівае персанальны досвед, таму што каб гэта добрае слова знайсці, вось калі чалавек ужо ў лапах рэжыму, ты разумееш, што складана яго выцягнуць. Адзінае, што ты можаш зрабіць вельмі часта, то гэта просто папытацца змягчыць як бы умовы, срок і так далей, так? А тут, ну, Марыя мае большы досвед, так? Але тое, што тычыцца Андрэя, мы менавіта маем шанец пазмагацца за тое, каб все ж такі ён не быў выдадзены рэжыму, каб яго не мінавала гэтая судьба, таму што ён ёсць вялікая рызыка, што ён будзе таксама падвергнут пыткам, пра што мы кажам. Не рызыка, я лічу, што так і будзе, таму што вось калі вы пачуеце таксама, напэўна, Анаіс Марэн таксама была ў вас у эфіры, так. І Верховны камісар ААН казаў пра тое, што ў Беларусі адбываюцца, што адбываецца, і што ёсць пыткі, што ёсць гэтае катаванне, што ёсць смерці у турмах, і што будзе чакаць Андрэя? Катаванне, ну, мы так і пішем. Я так адказваю. Калі вось я размаўляла з журналістам BBC, я таксама казала, што ну, я лічу, што гэта вот так і будзе. Так прыкрываюцца. Але мы пра гэта кажам, што гэта эканамічны артыкул, які тычыцца падаткаў, зараз такіх палізняволеных 18. Так, па спісе вясны 18. 18. А тым же самым артыкуле. Яшчэ ж ёсць такія, якія сумежныя, таксама эканамічныя, але іншая кваліфікацыя, іншы артыкул, так? Адна з іх, напрыклад,
напрыклад гэта адвакатка таксама, якая асуджана по 243 і по 342 другому артыкулу. І калі ласка, вось, ну, то есть калі ты на гэта паглядзіш, ты будзеш уражаны, як гэта адбываецца. Таму ім можа незразумела, ну неяк трэба... Ну, альбо таксама пытанне, вось BBC, Guardian, заўжды робяць іншыя вядомыя медыа, робяць менавіта такую агласку на ўвесь свет. Таму, напрыклад, вось дзякую Еўрарадыё, насамрэч, што вы менавіта вельмі шмат таксама увагі, фокусу надаеце кейсу Андрэю Гнёту, таму што, ну, калі замежнікі звяртаюць на гэты кейс вялікую увагу, то тым больш, мне здаецца, беларускія медыа павінны на гэтую справу звяртаць увагу, бо гэта мае рэальны ўплыў. Уплыў на, перш за ўсё, падтрымку, паказванне, што калі ўсе беларусы за межы, то бишь, якія ў большасці ўсё ж такі былі, альбо ў вялікай частцы былі змушаны, каб пакінуць Беларусь, яны звяртаюць увагу на гэты кейс, і для іх гэта важна. Гэта таксама косвенна пацверджвае, што Андрэю Беларусі можа пагражаць небяспека, пыткі, і яго жыццё і здароўе будзе пад вялікай пагрозай, так? Другое, гэта рэальная падтрымка Андрэя у двух фарматах, бо людзі могуць, напрыклад, далучацца яму, пісаць яго, падтрымліваць, альбо далучацца да акцый, альбо таксама заданаціць. Нават калі гэта будзе 1 еўра, так, паверце мне, гэта рэальная дапамога, таму што там такія, я вчора нават рабіла пытанне да Андрэя, дай, калі ласка, ўжо фіналовы апдейт, і гэта прыкладна, ну, я магу хіба што агучыць, так, на сённяшні момант за год, бо трэба разумець, што Андрэй год амаль што патрабуе юрыдычнай дапамогі. Там ужо змейцер каля, гэта прыкладна, я кажу, гэта яшчэ не фіналовыя падлікі, каля 50 000 еўра. 50 000 еўра каштуе. І пры гэтым мы працуем прабона. І нашы калегі, якія ў міжнароднай камандзе працуюць прабона. Гэта мы кажам толькі пра сербскіх юрыстаў. Выключна. То бишь, калі можна, змейцер, папрасіць вашу каманду, таксама, каб пазначыць у апісанні гэтага відэо спасылку. Вось ужо ёсць, СММшчыка рэагуе імгненна, спасылка на збор, ёсць у каментарах. Заўжды можна лічыць. Дзякуй вялікі, дзякуй. Дарэчы, вот я б хацеў удакладніць, падчас нашага папярэдняга эфіра Андрэй казаў і звяртаўся фактычна наўпрост да праваабаронцаў вясны з тым, каб яго прызналі палітвязнем. Я так разумею, ніякага адказу так і не было. Был адказ. Ну, то есть вот як і сапраўды гэты нюансы ён паўплываў, не паўплываў бы, вот як вы ацэньваеце? Я лічу, што паўплываў бы, канешне, таму што у Сербіі няма палітзняволеных уже 20 гадоў, і гэта таксама мае такую, ну, то есть мы кажам, усё ж таки мы кажам, што ён палітзняволены, і гэта прызнала 2 праваабарончыя арганізацыі, але не прызнае весна. Я, конечно, уражана і шмат гадоў працую з весной, сотруднічаю і гэтак далей. Для меня гэта таксама боль, таму што Андрэй атрымаў у інстаграме адказ такі, з якога просто ну, как бы я хотела просто заплакаць. Таму што яны напісалі аб тым, што яны не ведаюць, ці палітычнае гэта затрыманне ў Сербіі, пераслед у Сербіі. Как бы, ну вось, як тут адказаць? Мы гэта абмяркоўвалі і раней, і пра гэта казаў Андрэй, ён звяртаўся да весны. Зараз весна не прызнае его палітзняволеным. Чаму? Можна спытацца ў весны. Яны, можа, вам больш неяк растлумачыць. Мне растлумачылі адным чынам. Калі напісалі ў інстаграме, то напісалі, што мы не ведаем пра пераслед у Сербіі. Я думаю, РИЛ, ну, то есть Інтэрпол, рэжым, калі гэта не палітычны пераслед, калі пра гэта пішуць іншыя, калі пра гэта пішуць адвакаты, можна таксама спытаць у сербскіх адвакатаў. Ну, карацей, гэта вельмі прыкра. Ну, таксама вось гэта тэст, пра якім я менавіта казала, якімі вось проходзім. Можа, справа Андрэя неяк таксама зменіць, рушыць справу з кропкі. Ну, але ж вы юрысты, асабліва вось, Марыя, калі вы працавалі, супрацоўнічалі з праваабаронцамі, ну, вы ж ведаеце, там, ну, умоўна кажучы, крытэры, якімі карыстаецца весна. Вы ведаеце пра канфлікт, які існуе ўжо доўгі час, пра тое, што існуе спіс весны і існуе іншыя спісы, якія ведуць. Гэта таксама канфлікты, якія там гарят на Фейсбуку, не толькі такія. Вось. Але гэтае пытанне такое пра крытэр, я разумею, чаму весна робіць гэтыя крытэры, гэта шмат гадоў існуе, але гэта
тычыцца такіх пытанняў, калі ёсць грамадзянін Беларусі, напрыклад, у Расіі, у іншых краінах і гэтак далей, дзе нема, ну, у Расіі ёсць мемарыял, але вось, напрыклад, у Сербіі няма такіх арганізацый, якія займаюцца палітзняволенымі. Гэта больш нетыповая сітуацыя, і трэба было, ну, весне патрэбен быў час, і, напэўна, гэтага часу замала, гэтых 10 месяцаў, гэта недастаткова, каб зрабіць нейкія... Перагляд крытэрыяў. Ну, я бы не сказала, што гэта перагляд, просто нейкае дадаць пра International, пра іншыя краіны і гэтак далей. Асабліва, калі там няма праваабарончых арганізацый, якія менавіта вядуць спісы палітзняволеных, бо ў Сербіі гэта асабліва гарыць, бо няма да каго прыйсці, хто б вёў бы спіс палітзняволеных. Я просто чакаю, што калі мы выйдзем з гэтага эфіра, мне напишут 25 паведамленняў, што яны мяне праклінаюць. Калі ласка, мы гэта пытанне абмяркоўвалі з Amnesty International, і Amnesty International адразу нам сказала, што трэба звяртацца да весны. Каб не было такога ўражання, што мы не звярталіся да іншых арганізацый, мы звярталіся да ўсіх сербскіх арганізацый. Яны сказалі, што яны гэта не робяць, таму што ў них няма крытэрыю, они гэта не робяць увогуле, таму што, ну, няма ў них палітзняволеных. Чаму? Ну, гэта да іх пытання. У нас ёсць весна. Гэта таксама неяк так быць больш адкрытым да кейса Андрэя Гнёта. Ну, не атрымалася, ну што зрабіць? Яшчэ адзін момант, таксама хацеў бы, ну, просто ваше ўражанне, спрацавала, не спрацавала на адпаведным узроўні ці наадварот не. Гэта далучанасць да гэтага працэсу дэмакратычных сілаў, розных палітычных структураў. Вось вы адзначылі, што Павел Латушка там прыйшоў на акцыю. Я ведаю, што ён там яны актыўна таксама бралі ўдзел, потым з гэтай нагоды нават у коордынацыйнай радзе там свой скандал учыніўся. Франак Вячорка, вось седзячы вось на гэтым месцы, дзе зараз сядзіць Ганна, расказваў, як вось офіс дапамагаў, удзельнічаў у гэтым працэсе. Праўда, падчас гэтай размовы там было шмат каментароў у каментатарскай з пытаннем, як жа ж, дзе пабачыць Франака з адзіночным пікетам у падтрымку Гнёта. Вельмі добрае пытанне. Да, так вось, ўсё ж таки, наколькі далучыліся, спрычыніліся, спрацавала, не спрацавала, вот як вы ацэньваеце? Слухайце, яшчэ рана казаць, таму што яшчэ працэс ідзе. Конечно, ёсць сваё ўражанне ад гэтага кейса. Пакуль яно не завершанае, усё ж таки будзе зарана каментаваць про тое, што рабілі дэмакратычныя сілы альбо не рабілі. Ну, вы добра адзначылі, таксама Ганна добра адзначыла про тое, што па ўсім свеце шлі гэта эстафета ў падтрымку Андрэя Гнёта, і эстафета это супер важная і міжнародная першая эстафета, якая 22 краіны, 45 гарадоў. Так, і там таксама про тое, што пра дэмакратычныя сілы, ну вось мы бачылі Павел Павлович Латушка, дзякуй яму за это. А про тое, што кажа Франак Вячорка, я тут каментаваць не магу, таму што я не ведаю насамрэч. То есть цэнзурных слоў не хапае, ці што? Зміцер, што ж вы робіце? Такія пытанні. Вы такія цяжкія пытанні Франаку не задавалі. Франаку не задавалі. Калі б вы спыталі яго, чаму яго не было на адзіночным пікеце, напрыклад. Гэта ж добрае пытанне. Слухайце, напэўна, они штосьці робяць. І я упэўненая, што робяць. Не будзем так казаць, таму што мы не ведаем, што спрацуе збольшага. Таму што мы ж не ўсё. Мы тычымся юрыдычнай часткі. Палітычная частка — гэта не наша. Мы не палітыкі, дзякуй Богу, не маем таких ніякіх амбіцый палітычных. Запішыце это, калі ласка, на рэпіце, паставьте себе. Ни я, ни Ганна не маем палітычных амбіцый. Супакойцеся нарэшце з гэтага пытання. А што, подозраюць? Да, конечно. А каго подсиживать плануеце? Ну, не ведаю. Кажуць, усіх мы подсиживаем. У двух пойдем и будем подсиживать усіх. Усе дэмакратычныя сілы лічаць, што мы дзесьці, у нас ёсць зацікаўленасці. Да няма такой зацікаўленасці. У нас ёсць звычайная праца. У Ганна працуе юрыстам у Польшчы, я юрыст у Літве, працую у канторы абычнай. Дзякуй Богу, добраплатную. Так, добраплатную, таму можам працаваць пробона па такіх справах. Слухайце, калі спрацуе, калі ёсць нейкія штукі, да якіх будзе датычна дэмакратычныя сілы, мы скажам усе дзякуй. Так. Я лічу, што на гэтае пытанне павінен адказаць Андрэй Гнёт. Таму што... Ну, але ён пакуль узяў
паузу. Ну не паузу, ён калі вы чыталі яго паведамленне з прычыны бяспекі, ён не удзельнічае ні ў якіх таксама эфірах, не размаўляе з журналістамі, і гэта не проста пауза, гэта з прычыны бяспекі, і калі ўсё будзе добра, мы потым распавядзём з чаго, пачаму так атрымалася. Вось. Але я дадам, калі ўсё ж, я ж мушу, так? Так. Бо, глядзіце, мы з вами сустракаліся тыдзень таму. Я памятаю, як я заклікала палітыкаў, каб яны на крышчку супыніліся і ўсё ж такі далучыліся да эстафеты, так? Мой заклік не пачулі. Ну, таму што калі я бачу аднаго палітыка з прадстаўнікамі свайго руху, таксама, каб быць карэктным, бо там было некалькі чалавек з каардынацыйнай рады вось з гэтай, хацела сказаць, фракцыі, так. І каб было таксама справядліва, то мне здаецца, што мой заклік не пачулі. Таму я яшчэ раз, можа, карыстаючыся нагодай, звярнуўся да ўсіх палітыкаў, каб вы напісалі пра справу Андрэя Гнёта. Не, чаму? З адзіночным пікетам, калі ласка, у Варшаве ёсць амбасада Сербіі. Так. Чакаем фота ўсіх удзельнікаў каардынацыйнай рады, офіса Светланы Ціханаўскай. І пастоў аб тым, куды можна заданаціць, каб пакрыць зборы на адвакацкія паслугі ў Сербіі Андрэя Гнёта. Вельмі заклікаю. Палітычнае жыццё, яно, канешне ж, важнае, але цяпер мы змагаемся за жыццё канкрэтнага беларуса Андрэя Гнёта, які можа трапіць у лапы рэжыму. Таму, калі ласка, падтрымайце беларуса, пакажыце, што для вас каштоўнасць жыцця чалавека, яна найважнейшая і выжэй за персанальныя амбіцыі. Ну і, на жаль, трэба завяршаць. Давайте на завяршэнне ўсё ж таки, што чакаць? Вот што далей? Якія наступныя крокі? Ну, вось ад пятніцы мы будзем вось у гэтым рэжыме просто на такім трэмары. Мы зараз уже трывожныя, таму што у нас і Зміцер Гурін чакае, мы ўсе чакаем, калі гэта адбудзецца раней. Но нам так сербскія нашы калегі сказалі, што трэба чакаць з пятніцы і будзе там 30 дзён спачатку, вось з 27-го пачынае. Вось, чаго чакаць? Мы чакаем, што ўсё будзе добра і все, і мы сустрэнемся з Андрэем і будзем слаць Зміцеру прыгожыя паведамленні ў тэлеграме пра тое, што вызвалены Андрэй Гнёт, але калі так адбудзецца, што яны вырашаць таксама пра экстрадыцыю, наступны крок гэта міністрка юстыцыі, таксама цікава можете паглядзець у яе інстаграме, Майя Попович, у яе новы фан-клуб, новы фан-клуб, тому што пад кожным яе пастом у інстаграме, напэўна, ніколі у нее столькі падпісота не было, але пад кожным яе пастом можна паглядзець Фрі Андрэй Гнёт. Ну, то есть не ўбачыць, ну, только элефанта сярод этой. Прычым Андрэй не заклікаў да гэтага, гэта просто людзі вырашылі, калі яны даведаліся з медыяў, а ты вось менавіта роля медыяў таксама ў гэтым у тым, што міністрка юстыцыі мае гэтае канчатковае слова ўсей гэтай справе, то яны пачалі ёй пісаць, і гэта натуральны адрух, які мае кожны чалавек, які пытаецца далучыцца да гэтай справы і нешта карыснае ўнесці. Я вось учора праглядала, якія апошнія пазнакі менавіта міністркі юстыцыі ў публікацыях, і ўсе апошнія, хіба што 6, гэта відэа са справай Андрэя Гнёта, так? Таму я бачу таксама, што яна мае сторыс праглядае, таксама сторысы Андрэя, так. То бишь, або прынамсі яе медыа-каманды, таму я не веру ў тое, што яна не ведае пра гэту справу, але трэба таксама ўсё ж такі разумець, што ну, гэта было б дзіўна, калі было б две справы, ведаеце. Як сапраўдны тэрарыст, я все ж таки павінна сказаць про тое, што калі міністрка юстыцыі падпіша все-таки рашэнне об экстрадыцыі, у Белградзе ёсць аэрапорт, праз які павезуць Андрэя Гнёта. Рабіце высновы самі. Так. Ну так вот зробім паузу такую вот шматзначную. Тым не менш, дзякуй вялікі, будзем спадзявацца, што рашэнне будзе прынятае на карысць справядлівасці і на карысць Андрэя. Дзякуй вялікі вам і вашай камандзе і ўсім, хто спрычыніўся і дапамагаў хоць чым, хоць нейкім чынам у гэтай ўсёй сітуацыі. Прывітанне, Андрэй, сілы, трымайся, я бачу па каментарах, што ты глядзіш, слухаеш, так што калі ласка, трымайся, Андрэй, дзякуй вам вялікі, да сустрэчы, жыве Беларусі, свабоду Андрэя Гнёту. Жыве вечна. Свабоду Андрэя Гнёту. Свабоду Андрэя.